Захворванне пажылых амаль у 10 разоў перавышае той жа паказчык у маладых і людзей сярэдняга ўзросту. Адсюль зразумелае павелічэнне іх патрэбы ў амбулаторна-паліклінічнай і стацыянарнай дапамозе. У пацыента старэйшага за 60 у сярэднім 4-5 хранічных захворванняў. Палепшыць якасць і камфорт жыцця жыхарам вобласці сталага ўзросту дапамагаюць спецыялісты арганізацыі аховы здароўя. У першым паўгоддзі 2020-га пад назіраннем урачоў рэгіёна было амаль 280 тысяч пажылых грамадзян. Ва ўзросце 100 гадоў і вышэй 43 чалавека. Праблемы самыя розныя, лячэнне індывідуальнае. Одиноко проживающие граждане, учитывая их такую большую социальную незащищенность, осматриваются ежегодно целыми комиссиями, которые созданы в каждом учреждении здравоохранения, куда сразу входит несколько специалистов. По итогам этих осмотров разрабатываются индивидуальные планы реабилитации. Также во всех медицинских учреждениях созданы школы третьего возраста, в которых все граждане пожилого возраста по их желанию проходят обучение здоровому образу жизни, как своевременно выявлять всевозможные состояния, которые могут приводить в ближайшее время или в отдаленное время к значимому ухудшению их общего состояния. Школы здароўя трэцяга ўзросту працуюць на базе 52 лячэбна-прафілактычных устаноў в области. Штогод іх наведваюць да 7 тысяч пажылых грамадзян, якія неабыякавыя да ўласнага здароўя. Дарэчы, сёння паводле прынятай схемы ўзроставай перыядызацыі пажылымі лічацца людзі ад 60 до 75, старэйшыя за 75 старымі. Але гэтыя ўзроставыя градацыі умоўныя, бо і ў 65, і ў 70, і нават у 90 гадоў некаторыя умеюць захаваць не толькі маладосць душы, але і бадзёрасць цела. Конечно, не без выканання простых, але дзейсных правілаў. Соблюдение режима физической активности, двигательной активности. Это должно быть в идеале не менее 150 минут в неделю, разделенное на 5 дней, 30 минут в день. В комфортной зоне должна быть двигательная активность у пожилого человека. Прыпыніць працэсы старэння можна і нават патрэбна, лічаць спецыялісты. Тым больш, што гэта не патрабуе выдаткаў і кардынальных дзеянняў. Это необходимо обеспечить организм достаточным количеством жирных кислот класса омега-3. Какие источники этих жирных кислот? Это жирная морская рыба холодных морей. Если так не получается, то источником омега-3 жирных кислот может быть рыбий жир или капсулки омега-3 на основе рыбьего жира. Регулярное употребление витамина D. Профилактическая дозировка является 2000 международных единиц, но можно увеличивать до 4000 при низком уровне содержания этого витамина в крови. Нікому не падуласна спыніць прыход старасці, але зрабіць гэты перыяд жыцця шчаслівым і паўнавартасным пад сілу кожнаму. Софія Бережная, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».